Усім прывітанне. Мы на творчай кухні. Гэта сумесны праект Еўрарадыё і беларускага пэн-цэнтра. Кухня ў нас кожны раз вельмі сімвалічная, але галоўнае не месца упрыгожвае чалавека, а чалавек упрыгожвае месца. Павел Свярдлоў з боку Еўрарадыё, як заўжды, вядзе гэтую праграму, і сёння наша госця гэта паэтка, празаік і перакладчыца. Мне здаецца, Ольга Гапеева сабрала суперкомба літаратурная. Вось гэта Ольга Гапеева. Прывітанне, Ольга. Прывітанне, Павел, прывітанне, шаноўныя гледачы, глядачкі, слухачкі і іншыя істоты. Калі гледачы і глядачкі, вось мы з Марыяй Мартысевіч дыскутавалі наконт слова паэтка. Яна мне нагадала, дарэчы, што па-руску ёсць паэтэса, выдатны такі адпаведнік і абсалютна літаратурны. А як з празаікам, на вашу думку, абстаят рэчы? З чалавекам, які піша прозу? А не празаік. Празаіка, ну, канешне, да. Тут ёсць такія канатацыі пяшчотныя з аднаго боку, а з іншага боку ўсё ж такі нешта не тое. Мне здаецца, вось... Не, но ёсць цудоўнае выйсце, там, аўтар, аўтарка, і все, і не трэба ламаць галаву. Да, ну вось, мне здаецца, што нейкая тут несправядлівасць ёсць, хаця і такая тэхнічная, але паэтка ёсць, перакладчыца ёсць, гэта абсалютна літаратурна, а вось для празаіка такого... Ну, можна што-небудзь прыдумаць, празаіня. А як вы думаеце, чаму? Гэта таму, што ўсё ж такі у традыцыі нейкай больш уласціва, не ведаю, як гэта назваць традыцыяй, да, у агульным ужытку, у уяўленні людзей, для жанчыны больш уласціва пісаць вершы, перакладаць, але не прозу. Ну, мне здаецца, што гэта не так, абсалютна, да. Ну, слова «уласціва» такое небяспечнае. Да, я разумею, але мне здаецца, што вы разумееце, я, можа, так крыху крывавата... Не, все добра. Але адпаведніка чамусьці менавіта для прозы няма. То бок, нашае грамадства лічыць, што жанчына ўсё ж такі гэта паэтка, жанчына гэта перакладчыца. Ну, это не толькі наша грамадства, это шмат якіх грамадстваў лічыць, і это яшчэ, скажем так, дзякую Богу, што ў беларускай мове паэтка не мае такой канатацыі, як в расійскай мове, напрыклад, паэтэса, тому што шмат жанчынаў, аўтарак, яны, напрыклад, не хочуць, каб іх называлі паэтэсамі. Да, менавіта таму, што прысутнічае гэта канатацыя, якая троху так статус з паэта да паэтэсы прыдзяе. Но гэта все гульні мовы і, скажем так, ну, мова не ёсць нечым адарваным ад людзей, і гэта ў першую чаргу, канешне, сам соцыум і практыка, як мы ствараем, і тое, што незвычайна, напрыклад, выкарыстанне, да, праблема фемінітываў так даволі бурапенна абмяркоўвалася і в беларускай прасторы, наколькі я ведаю. Але гэта... Чаго паламана? Суфіксаў. Але да, суфіксаў. Але праблема, ну, скажем так, тое, што нам здаецца сёння нязвыклым, праз 50 год можа быць абсалютнай нормай. Так што, ну, я, напрыклад, выступаю за фемінітывы, тому што беларуская мова належыць да тых тыпаў моваў, дзе жанчына можа быць бачнай, і, скажем так, мова працуе, яна пабудавана такім чынам, што яна дазваляе усе гэтыя канчаткі, суфіксы, да. Ёсць іншага кшталту мовы, напрыклад, як англійская, там, наадварот, іншая сістэма працуе па ўключэнні жанчын у мовы, там, наадварот, імкнуцца ўсё нейтралізаваць, да. Ну, гэта глядзець трэба на кожную мову, і што з якой мовай, скажем так, як працуе, лепш менавіта па ейнай структуры, згодна з ейнай структуры. Ну, вядома, яшчэ добра тое, што мова, яна не з'яўляецца нечым статычным, і, магчыма, зараз нямала ўжытку асобнага слова для жанчыны, якая піша прозу. Гэта не значыць, што яго не будзе праз 5 гадоў, праз 10. Да, ну зараз мы з вами можам яго пачаць выкарыстоўваць, паглядзець, што адбудзецца там нават праз год актыўнага ўжывання. Мне здаецца, мы адразу ад самага пачатку зайшлі ў тупік.
Таму што празаічка ці Празаіня, мне здаецца, не кепска, Празаіня, як княгіня. Да. Ну, дарэчы, празаіня. Вам падабаецца? Нормально. Асабіста я вельмі з павагай стаўлюся да фемінітываў. Я лічу, што яны мусяць быць. Вось, і няма чаго тут найперш саромецца самім жанчынам. Слова паэтэса ніяк не апускае іх нікуды і не прыніжае. Мне яно падабаецца сама. Ну так, но я вот, ну просто ёсць, да, ёсць гісторыя мовы, ад гэтага нікуды не падзецца, і ўсё ж такі, калі мы кажам про той жа расійскі дыскурс, я ведаю, што яны нават запазычваюць вот наш беларускі гэты корень, да, і выкарыстоўваць нават там фотографка па-руску пішуць, не фотаграфіня, так, а фотографка, ну, паэтку я навогуле апошнім часам шмат чаго ў Беларусі запазычваюць. Напрыклад, ідэю канстытуцыйнага рэферэндума яны запазычылі недавно. Мы краіна правяла яшчэ ў 2004 годзе такі рэферэндум, а яны вось 16 гадоў чакалі нечага. І вось, Вольга, сочыце вы за палітычным жыццём? Уласна кажучы, я хочу прабачыцца перад нашымі слухачамі, гледачамі за невялікае спазненне, да, нешта ў мяне з вачыма. Яно звязана якраз менавіта з палітычнымі акалічнасцямі. Тут Цэнтр выбаркам выкаціў подпісы, да, лічбы па подпісах, якія ён прызнаў сапраўднымі. Ну і вось, уласна кажучы, гэтым я апошні час, тут апошнія хвіліны перад эфірам і займаўся. Ну, ці тут у нас няма таямніцы, да, пакуль што галасавання, ці удзельнічаеце вы нейкім чынам вось у тым, што адбываецца навокал, ці распісаліся за якога-небудзь патэнцыйнага кандыдата, ці пакінулі подпіс? Можа, у ініцыятыўную групу нават выйшлі? Да, конечно, тым, што я знаходжуся па-за межамі. Ага. Гэта, дарэчы, як мы высвятлялі, перашкаджае збіраць подпісы. Цэнтр выбаркам сказаў, што беларусы, якія знаходзяцца па-за межамі Беларусі, не могуць. Это іхнія праблемы, да. Да, трэба арыгінальныя падпісныя лісты, нават калі вас там цэлыя... Які это можа быць ізножы адпаведнік для Чайнатауна, але беларускі, да, я не ведаю, Бульбатаун. Тут я ізноў пайшоў па вельмі тонкім лёдзе, канешне, вось проста зараз. Але вось, да, нават калі там цэлая вуліца беларусаў, ўсё роўна не можа чалавек проста ўзяць і пайсці збіраць подпісы з падпісным лістом, а пасля там нейкім DHL-ам яго адправіць. А дзе вы зараз, калі не сакрэт? Я в Аўстрыі. У Аўстрыі. Першы мой суразмоўца у нашай творчай кухні, які знаходзіцца па-за межамі Беларусі. Ну, это не добра, не дрэнна, просто это факт, да. І гэта факт. Дарэчы, ну вось, я не ў кухні зараз, я шчыра прызнаюся, да, а вы? Дзе зараз? Ну, як вы бачыце па маім інтэр'еры, ну, людзі, якія нас глядзяць, а не слухаюць, я знаходжуся у пакоі, у працоўным пакоі, дзе я жыву, сплю і пішу. Сплю і пішу. То бок гэта такі шматфункцыянальны пакой. А у вас няма нейкага асобнага працоўнага кабінета? Ну, мяне яшчэ адзін пакой, кватэра з 2 пакояў, але яна такая, той пакой вельмі цёмны, там ёсць яшчэ адзін стол, ну, мне там не вельмі падабаецца, я вось тут, у мяне тут 2 вакна насупраць, вельмі вялікі стол, за якім вот я зараз і сяджу, так што мяне ўсё задавальняе. Як Аўстрыя перажывала всю гэтую пандэмію, як вам перажывалася, давялося правесці ў гэтым пакоі шмат часу, правда. Ведаеце, даволі все было так не кепска. Да, і нават я б сказала, просто слухаючы там аповеды знаёмых, якія знаходзіліся в іншых краінах, дзе ўводзілі карантын, мне падавалася, што вось в Аўстрыі ён так даволі лагодна праходзіў, хаця яны таксама зачынілі все крамы апроч прадуктовых. Непажадана было выходзіць на вуліцу, толькі тым, хто там займаецца спортам, можна там прабежкі, альбо в краму там ці в аптэку вось выйсці. Але ніхто не спыняў там, не пытаўся даведку, што вы вот з гэтага раёна пакажыце, альбо
ну што адышлі ад свайго дому больш чым трэба, нічога такога не было. А я вось чула, што там нават і в Вільні, і в Парижы давалі штрафы, да, ледзь не арыштоўвалі, штосьці такое. Тут даволі все так ціха. Ну, можа, проста я так не асабліва была гушчары такіх падзей. Мне сказалі, сидзіце дома. Я з радасцю і сидзела, у меня тут цудоўны ёсць парк, і сад, я вось магла выходзіць у яго, назіраць за слімакамі, кветкамі. Усе стадыі таго, як мянялася прырода, яна даволі, скажем так, тут рана прачнулася, і кветкі пачалі там буяць. Не так, як в Беларусі. У нас ужо даўным-даўно адквітнеў бэс, а ў Беларусі там, я не ведаю, праз месяц толькі гэта пачалося, да? Так што клімат тут, канешне, іншы. То бок вы дамасед. Вам дома падабаецца? Ну, скажем так, я не вельмі, напэўна, публічная асоба. Плюс все ж таки, ну, напісанне вымагае, вось вяртаючыся да празаіні, так як я засела за роман, гэта вось мяне пайшло, скажем так, на руку гэты карантын, таму што хочаш не хочаш, ну вось давялося, ну ці атрымалася, якую тут мадальнасць лепш выкарыстаць. Карацей, все склалася як мае быць, і я змагла дапісаць роман. З вершамі інакш, з вершамі не абавязкова сядзець на адным месцы, а вось з романам такая канцэнтрацыя неабходная была. Так што то бок все ж таки канцэнтрацыі дасягнуць бывае складана. І ну, вось як вы кажаце, што карантин пайшоў на руку, то бок іначай, калі б не было гэтых штучных абставінаў, якія прымушалі нас парадзей выходзіць, сидзець дома, давялося б сябе заставляць гэта, прымушаць рабіць. Не, ну і так себе, напэўна, прымушаеш рабіць. Про запісанне все ж таки не было. Калі там кажуць, сидзі дома, а іначай будзе штраф. Ну так. Конечно, это што было, як бы яно было, ніхто не ведае. Гэта все гіпатэтычныя разважанні, і можа і гэты роман напісаўся б і в іншых умовах, просто можа ён быў бы іншым, правда? Так што тут цяжка такое нешта казаць. Як паўплывала на змест гэтай кнігі пандэмія, ўся сітуацыя? Ну вось я думаю, як сам я не літаратар, але ж жыццё навакольнае не можа не ўплываць на тое, як працуе, што піша пісьменнік. Ну мне так падаецца збоку. Калі навокал адбываюцца нейкія змарочныя падзеі, калі ёсць пагроза, хаця б там гіпатэтычнае здароўю і жыццю, калі людзі навокал хварэюць. Ну, это не чума, канешне, была, але тым не менш. Да? Не, это яшчэ і горш. Ну, не ведаю, калі шчыра. Знову, канешне, з чумою все прасцей, захварэў, памёр, да, але з іншага боку. Ну да, тут складанне, тут можа быць, все ж таки, мы не в 16 стагоддзі жывем, да. Так што, ўсё ж таки паўплывала гэта на ваш настрой, ці перадаўся гэты ваш настрой кнізе? Магчыма. Я могу сказаць, што месца дакладна паўплывала, таму што, як вы кажаце, хочаш не хочаш, апісваеш тое, што з табой здараецца. Ну, я, прынамсі, можа, там іншыя аўтары інакш працуюць, так, у кожнага свае нейкія метады, тэхнікі. Вось. А мне вельмі важна, менавіта для прозы, напэўна, все ж таки, дзе я знаходжуся. Таму, канешне, все, што тут я, напрыклад, бачыла, нейкія там архітэктурныя рэчы, людзі, яны патрапілі і вось у гэты тэкст. Так што частка грацу будзе там прысутнічаць. Уплывала найхутчэй сама па сабе Аўстрыя. Ну так. Стварала, адпаведна, найхутчэй рамантычны нейкі настрой. Ну, таму што там же прыгожа хаця б. Там гісторыя, ходзіш
Гэта не так, Так. як у Мінску, там самы стары дом 1600 нейкага года, гэта царква, усе наступныя дамы там праз 100 гадоў, іх там 23. Ёсць такое, да, ёсць такое. І Грац Згодная. усё ж такі не вельмі рамантычнае месца, каб ствараць рамантычны настрой у празаіне. Ну, подловили вы меня, конечно, есть там такая частка. Ну, и хотя я назвать романтичной, напевно, не только б назову, але з гісторыяй звязана. Вы не хочаце раскрываць перанес... карты пакуль што? Не, чому? Там ёсць перанясенне в іншу часовае вымярэнне, так что, в принципе, так, пачатак стагоддзя, скажем так. Скажите, Ольга, мы зараз размаўляем пра кнігу «Парадокс немаўля». Не. Ну, «Парадокс немаўля» — гэта не роман. Гэта не роман, так. Не. То бок ёсць яшчэ і роман. Ну, распавядзіце, калі ласка. Цікава, да? Значыцца, ёсць роман дапісаны, да? Ёсць кніга «Парадокс немаўля». І гэта, ну, вельмі крута, бо гэта вельмі шмат. Дзякую. Ну, да, я таксама сабой задаволена. Вось, як будзе называцца роман, пра што ён будзе тады? Вось тут пакуль праблема, таму што ён толькі пазаўчора была пастаўлена кропка, скажем так, у апошнім сказе, і то на дадзены момант я хачу, каб ён паляжаў, таму што ў мяне пакуль няма дыстанцыі з ім, і я не магу яго перачытваць, вось, таму адкладу яго, напэўна, на месяц, а потым вярнуся, і назвы ў яго пакуль няма. Ясна. Ужо хацеў я пісаць у наш карпаратыўны чат Еўрарадыё. Хлопцы, дзяўчаты, бомба. Ольга Гапеева скончыла новы роман, называецца «Так-то і так-то». Там напішам... На жаль. Але ранавата. То бок трэба, вось кніга, у якой пастаўлена кропка, ёй трэба адляжацца, пасля вы вяртаецеся да яе і можаце нейкім чынам перагледзець, перапісаць, унесці змены. Вось як гэта адбываецца? Ну, напэўна, я не магу гэтага сказаць, таму што гэта мой другі, скажем так, роман афіцыйны. Ну, ці афіцыйна трэці, напэўна. Таму такога вялікага досведу няма, як я з ім буду працаваць і што там з ім адбудзецца. Але калі ў мяне там узнікне нейкае жаданне дапісаць там-сям, то, напэўна, я дапішу. Але, канешне, я думаю, збольшага ён ужо гатовы. Прынамсі, збіраецеся свежым вокам кінуць на гэты тэкст, перачытаць. Так. Ну, і нейкія праўкі могуць быць. Ладно. Пачалі праходзіць пытанні. Я проста ненавіжу, калі я не разумею, да чаго пытанне увогуле. Ну, пытанні, натуральна, да вас. Вось. І да каго я разумею. Я не разумею, да чаго. Вось, адна сітуацыя, калі я згодны не разумець, да чаго, гэта калі і вы не зразумееце, да чаго гэтае пытанне. Нехта Константин Балахоўскі пытаецца, колькі ў Аўстрыі каштуе кілаграм грэцкіх арэхаў. Ёсць увогуле здагадка, з чым гэтае пытанне такое можа быць звязанае, і хто такі Константин Балахоўскі, і чаму ён яго задае? Ну, па-першае, это можа быць проста чалавечая цікаўнасць. Ваш чалавек любіць грэцкія арэхі, і вот ён іх набывае в Менску, там ці дзе, ці в Беларусі, і ведае, колькі яны каштуюць. І вот цікава параўнаць, колькі яны каштуюць у Аўстрыі. Абсалютна нармальнае пытанне, я лічу. Адзінае, што я не вельмі магу да яго адказаць, таму што кілаграмамі я іх тут не набывала. Ну, я набывала грэцкія арэхі, но у мяне ёсць, ну, в пакунку. Але я не памятаю, колькі там грамаў, і, шчыра кажучы, я даўнавата іх набывала. Гэта пытанне застанецца без дакладнага адказу. Другое ад таго ж Константина Балахоўскага, я думаю, ўсё ж такі дакладны адказ атрымае. Ці знаёмы вам Валерый Гапеев? Пытаецца Константин. Мне падабаецца яго апавяданне «Так хочацца курыць». Так, я знаёмая са спадаром Валерам, і напэўна, там можа быць яшчэ одно пытанне, ці з'яўляемся мы нейкімі сваякамі. Адразу адкажу, што не з'яўляемся мы сваякамі, мы проста маем аднолькавае прозвішча. Магчыма, там 10 штосьці, але мы нават з розных рэгіёнаў, наколькі я памятаю.
паходжання. Так што так супала, што Гапеева і Гапееў у літаратуры прысутнічаюць. А цікава, наколькі гэта папулярнае для Беларусі прозвішча Гапееў, Гапеева? Я не думаю, што вельмі папулярнае. Не вельмі, мне здаецца. Вось Свярдловых да халеры, калі шчыра. Вось аднойчы нават моя матуля прыйшла ў паліклініку і пачалі распавядаць пра іншага хлопчыка. Пасля яна ў нейкі момант зразумела, што гэта не пра мяне, там не пра майго брата. Вось сказала так, стоп. І супакоілася. Да. Вось, а то як бы, да. Вось ужо крыху расхвалявалася. Ладно. З Гапеевымі разабраліся. Сябры, я нагадваю, што можна задаваць пытанні. Гэтыя пытанні, як вы бачыце, трапляюць у эфір амаль неадкладна, амаль пасля таго адразу, як вы іх задаеце. Вось, так што вот ёсць наўпрост шанец нешта даведацца у Вольгі Гапеевай. Вольга, «Парадокс немаўля». Што гэта за кніга? Гэта зборнік апавяданняў, так? Не. Не, так. Не ўгадаў 2 з 2. Вось. Распавядайце тады вы. «Парадокс немаўля» — гэта трактат, філасофска-паэтычны трактат. Так. Гэта проза па форме, напэўна, паэтычна-філасофскае разважанне па змесце. Складаецца з 2 частак. Тэкст даволі шчыльны, кавалак выкладзены ёсць цікаўны. На сайце літаратурнага радыё, мне здаецца, я бачу. Не, на сайце беларускага калегіума. Таму што вось у кавярні Абдзіраловіч ладзілі сустрэчу, і вось я прапанавала пару сторонак. Вось чаму я пераблытаў. Тут ёсць, ведаеце, што урывак з кнігі «Парадокс немаўля» на сайце Літрадыё начытаны. Это вельмі давно было, так. Таму я і падумаў. Там не напісана, які год. Я вельмі хітра, тут не напісана, які год. Таму што гэта кніга таксама, якую даволі доўга, скажем так, рабіла. Так што гэта пісала, і гэта вось зноў жа не карантыне, я раней яго рабіла, гэты тэкст, напэўна, восень-зіма. Ён уже быў скончаны, але в любым выпадку, канешне, знаходжанне тут і магчымасць працаваць, засяродзіцца на творчасці вельмі дапамагае, што вось я выкарыстала, я думаю, напоўніцу, дапісаўшы все, што хацела дапісаць, і распачаўшы новыя нейкія праекты. Дык чакайце, атрымліваецца, што вы за гэты, скажам, гісторыкі пасля назавуць гэта аўстрыйскім перыядам. Перыяд. Да, вось. Атрымліваецца, што за гэты час, у прынцыпе, дапісана і адна кніга, і другая. Так, гэта не кажучы пра паэтычнае. Пра што «Парадокс немаўля»? Калі ўжо ён анансаванасць, я так разумею, ўжо як бы гэта сказаць, мае на ўвазе нейкую магчымасць нешта распавесці, нейкую публічнасць. Так, хаця гэта больш пара кавалка ўжо. Так. Хаця, ведаеце, эта кніжка, напэўна, як і пра паэзію, і што можна казаць пра кніжку паэзіі? Мне здаецца, пра філасофскую паэтычную кніжку таксама, напэўна, можна сказаць, што я спрабую там разглядаць нейкія пытанні ідэнтычнасці мяне як чалавека, якая нарадзілася в пэўным месцы, в пэўным целе, з пэўнымі інтарэсамі, і вось гэта все в такой форме. Мне здаецца, першая частка такая зубадрабільная троху. Таму, хто нас слухае і потым гэтую кніжку все ж такі адважыцца пачытаць. Я хочу сказаць, што першая частка для прачытання, напэўна, можа троху складанейшая за другую. Другая частка пра мову, яна называецца «Мова». Але там не толькі пра мову, і там пра все, але яна такая больш, мне здаецца, лёгкая для прачытання. Пасля таго, як вось у гэтай нашай праграме бард і пісьменнік Андрэй Мельнікаў чытаў сваё 3-старонкавае эсэ пра беларускі секс,
мяне ўжо, у прынцыпе, асабліва Нічым. не напужаеш, не праймеш. Вось я і раней быў такі крэпенькі, а тут загартаваўся, у прынцыпе, ўжо крыху. Таму, в прынцыпе, добра. Але я вось што хацеў сказаць, мне здаецца, ёсць такія крылатыя словы фізіка, і зноў жа, мне здаецца, Роберта Фейнмана, калі ён сказаў, што калі фізік не можа патлумачыць сутнасць тэорыі прабіральшчыцы, ён сам не разумее, ці яна. Ён кепскі фізік, да. Вось. І тут ваша спроба растлумачыць, пра што гэты эсэй, да, пра што гэта кніга «Парадокс немаўля», яна мне гэтае слово нагадала. Вось. Значит, мне не атрымалася. Ну, як бы сказаць, не тое, каб зусім не атрымалася, да, але ўсё атрымалася вельмі абстрактна. Потому что такая кніжка, разумееце? Там нічога канкрэтнага. Это не то, что там Вольга выйшла на вуліцу, сустрела липовое древо, да, это нечто про... там все завуалявано, там вот такое вот все такое трошку абстрактное, нават нейкія канкрэтныя рэчы напісаны наўпрост, ну, можна разглядаць гэта таксама як нейкую моўную гульню. Мне здаецца, она будзе цікавая якраз тым людзям, якія любяць высокі ўзровень абстракцыі ў маўленні, якія любяць мову як мову. Да? Вось, ведаеце, некаторыя кніжкі можна чытаць проста праз любоў да мовы, альбо вось, як там пабудаваны сказ, там вось, вот так вот смакаваць, да? Мову, а не чытаеш яе не дзеля таго, каб даведацца нейкія падзеі, там сюжэт і гэтак далей. Это не дэтэктыў. Хаця, можа, для філосафаў гэта і дэтэктыў. Хто ж яго глядае? Карацей, тут будзе, акрамя, уласна кажучы, як гэта ізноў жа сказаць, ментальнага задавальнення эстэтычнае. Прынамсі, вы яго прагназуеце. Ну, я думаю, што падстаў не давяраць вам у мяне няма. Яшчэ адно, гэта ўжо не пытанне, гэта ўжо просьба. Прачытайце, калі ласка, верш «Наш уяўны сабака», і ён хаваецца ў маіх абдымках «Калі» з кнігі «Чорныя макі». Да. Прачытайце. Ну, у нас чытанне, яно, як бы это сказаць, па змоўчанні, нешта часта паўтараю, як бы это сказаць. Гэта стало ўжо нейкім такім абсолютно лишней конструкцыі. Вось чытанне закладзена ў нашу праграму па змоўчанні, і калі вы, Вольга, гатовая нешта прачытаць, не ведаеце, гатовая прачытаць менавіта гэтыя два вершы «Наш уяўны сабака», ён хаваецца ў маіх абдымках «Калі», але... Дзіўны выбор, я б хацела сказаць. Ну, а хто прасіў? Гэта Даша Белькевіч просіць вас прачытаць гэтыя вершы. Вось... Добра, мне трэба толькі кніжку взяць, нічога, што я... Давайте, я думаю, што абсалютна нічога. Падыбуся. Мне здаецца, што ўвогуле, ну, пакуль я тут застаўся адзін, скажу, што не шмат хто з пісьменнікаў, паэтаў можа трымаць у галаве усе свае тэксты. Да пары мне здавалася, што Андрэй Хадзіновіч можа... Не, я перастала гэтым займацца, даволі нават на пачатку сваёй літаратурнай кар'еры вырашыла, што я занадта хвалююся, калі выступаю, чытаю, так што няхай там, не ведаю, не лічыць мяне там нейкай геніяльнай ці яшчэ нейкай, я лепш буду чытаць. Ну, давай скажу, не запінацца. Мне здавалася, што у Андрэя Хадзіновіча фенаменальная памяць, да, і ён мог гэта рабіць, але апошнім часам, ну, нават ужо апошнімі гадамі я зразумеў, што ўсё ж такі ён трымае пры сабе стос паперак і чытае з іх. Вось, значыцца, ну, ці то гады бяруць сваё, ці то, ну, з гадамі творчасць прыбавіла у аб'ёме, да, вось, і ўжо аператыўная памяць скончылася. Вось, але. Вольга, а што вы хацелі прачытаць? Тут як бы нас Даша скіравала. Да, ну я могу почитать те, что альбо один з Дашиных, альбо два могу почитать. Ну, калі чоловік просіць, мне ж не цяжка. Но я думала почитать, може, штосьці з новых вершаў. Давайте мы зробім тады два перапынкі на чытанне. Хаця, можа, гэта наша папярэдняя размова была. Я хутка читаю. Перапынкам перад чытаннем, а чытанне гэта будзе самае галоўнае. Тут сказаць складана. Да. Ну, гэта адказ на пытанне. Это...
Гэта яшчэ, да, не чытацкая сесія. Я тады найхутчэй адключу мікрафон, каб не перапыняцца. Ну і пакуль вы шукаеце яшчэ... Я уже знайшла. Добра. Я уже могу... Просто сказаць пару словаў пра тое, што это ж за вершы і, магчыма, чаму Дар'я захацела, каб вы прачыталі менавіта іх, хаця гэта, конечно... Это пытанне для Дар'і. Яе ў галаве. Калі ласка, Дар'я, напішыце нам, чаму вы захацелі менавіта гэтыя вершы. Да, гэта вершы. Добра, я пакуль читаю. Я змаўкаю. Наш уяўны сабака. Ліжа мне рукі, пысу кладзе ў далоні, калі сумую. На чырвоным кіліме ляжым утрох. Выйсці з кватэры лянотна, але наш уяўны сабака ўсё ж часткова рэальны і патрабуе шпацыркі. Я кідаю яму палку, а ты кажаш, што ён паляўнічы сабака, і палкі яго не цікавяць. Мы робім усё, каб здавацца тымі, што пражываюць жыццё на сам спраў, на вуліцы досведку. Уяўнае я не плача, не параноіць і жыць хоча вечна. Уяўна ты задаеш пытанні, спіш добра, і не хочаш залежаць ад эпізодаў Ван Гога. З уяўным сабакам. Мы уяўна нармальная пара сярод рэальных вар'ятаў. Вяртаюся у творчую кухню. Мне здаецца, што это даволі сумны быў верш. Ці ўсё ж такі уяўнае жыццё... Ну, ведаеце, «Чорныя майкі» — это вся кніжка такая змрочная, она такая спецыфічная вельмі. Таму я здзівілася. Ну, кстати, не здзівілася выбару. Ну, неважно. У меня просто ёсць свае стасункі з этой кніжкай. Таму... Другі, па просьбе. Ён хаваецца ў маіх абдымках, калі вар'ятка пужае яго. Дождж! Ён любіць шпацыраваць са мной па горадзе, трымаючы за руку, і вельмі баіцца згубіць. Ён захапляецца маёй кампактнасцю і з радасцю дэманструе сябрам. А я адчуваю, што са мной нешта не так. Бягу прыбіральню і ў люстэрку бачу заместа сябе парасон. Забыты у незнаёмай кавярні чужога гораду. Я вас не чую. Да, это таму, што я забыўся вярнуць сабе голас. В прынцыпе, для Беларусі зараз гэта абсалютна нармальна. Шмат галасоў зараз не чуюць і не пачуюць. Нехта з Расіі пытаецца у нас, што тут адбываецца. Адкажу, гэта творчая кухня, праграма пра беларускую літаратуру, і у вас ёсць шанец паслухаць беларускую мову і творы на беларускай мове. Звычайна людзі з Расіі пытаюцца, чаму мы размаўляем па-ўкраінску. Вось, гэта беларуская мова і беларуская літаратура. Да. Гэтыя вершы адгукнуліся больш за ўсё, піша нам Даша Белькевіч. Дзякуй. Дзякую. Вы, Даша, дэпрэсіўны падлетак. Ну, неправда. Ну, я ведаю, што яна не дэпрэсіўны падлетак, але просто вельмі хацелася сказаць. Вы не чыталі іншыя в этой кніжцы. Можа... Тады вы назвалі Дашу аптымісткай. Гэта праўда, Вольга. Тут вы мяне падлавілі і раскусілі. На жаль, мой досвед чытання свежай беларускай літаратуры, ён вельмі сціплы. Вось. Ну, хаця б дзякуючы творчай кухні, я дапаўняю... Да, вось. У прынцыпе, гэта зручна для журналіста. Я сапраўды, дзякуючы тым эфірам, ўсё ж такі камунікую нейкім чынам з людзьмі, таму што апошнім часам мае 8 гадзін працоўных, яны прысвечаныя сядзенню, рэдагаванню тэкстаў і адсутнасцю камунікацыі са знешнім светам. Давайце чытаць далей, бо мне падабаецца, ну, паэзія. Гэта з аднаго боку цяжка, але з іншага боку лёгка. Над прозай трэба... Слушна адзначылі. Над прозай трэба... Дзякуй, Вольга. Над прозай трэба думаць доўга, меў я на ўвазе, а над паэзіяй хоп, падумаў крыху, а ўжо наступны верш. Вось. Ну, я, дарэчы, вот часам лічу это такім... Для кніжак паэзіі можа быць не самым лепшым. Таму што вось людзі могуць спажываць так вот, ну, скажем так, не даўшы гэтаму вершу больш часу, да, і яны адразу хоп, перагортваюць старонкі ўжо ў іншым. А кожны верш гэта ж як раман. Это вот як, ну, в сэнсе
для паэткі, для паэта это вот як напісаць, ну канешне, я разумею, это абсалютна іншая праца і гэтак далей, але часам па інтэнсіўнасці, ну каротка апавяданне так дакладна. Вось, але ну, у нас няма такой, у нас увогуле у людзей, я маю на базе у свеце кніжкі паэзіі выдаюцца гэтак жа, як і кніжкі прозы. Таму і мы прызвычайныя чытаць паэзію менавіта такім чынам. Магчыма, вось новыя тэхналогіі дазволяць нешта іншае рабіць, не знаю. У гэтым плане кніжкі паэзіі падобныя да праграмы «Што дзе калі». Там таямніца захоўваецца толькі 1 хвіліну. Вось табе задаюць пытанне, 1 хвіліна, а ты думаеш над ім, пасля ты даведваешся на адказ. Усё пачынаецца спачатку. Як тады, калі мы перагортваем у кнізе паэзіі, значыцца, з адной старонкі, з адным вершам на іншую. Давайте чытаць далей. Давайте далей. Гэтыя развагі нас могуць завесці, канешне, вельмі і вельмі далёка. Так, ну так як зараз лета, я прачытаў верш, які, праўда, быў мінулым летам быў напісаны, але ён яшчэ не быў нідзе, здаецца, апублікаваны, і тое лета, канешне ж, адрознівалася ад сённяшняга лета, так? Я спадзяюся, што можа гэта неяк настрой добры нашим гледачам, глядачкам, слухачкам перадасць. Ну, я скажу з-за кадра, што ўсё ж такі у гэтага лета ёсць яшчэ шансы. Ёсць, добра. Жнівень, наша ўсё. Да, але, канешне, ёсць і нагода для песімізму ў нас. Так. Таму пазітыўныя эмоцыі, яны будуць каштоўнымі. Ну, я спадзяюся. Чытаю, так? Так. У чаканні аўтобуса грэю ўнутраную паверхню сцёгнаў на лаўцы драўлянай. Летам трэба быць апантанай і абавязкова плаваць, каб трошку стаміцца і заўважыць, што часу няма, ёсць толькі памяць. Мора можна замяніць возерам, возера рэчкай, Вольхіна платаны, беларускае мястэчка на швайцарскую вёску. І ўсё адно сядзець на драўлянай лаўцы, думаючы пра нішто. Малечы вяртаюцца з пляжу. Не чытаць, не пісаць яны яшчэ не ўмеюць. Ім даводзіцца ўсё несці ў сабе. Так расце памяць. Яны тузаюцца, гамоняць, спрачаюцца, валтузня. Выхавацелька нешта ім кажа, і раптам яны бяруць за руку таго, хто стаіць побач. Так проста і натуральна. Чыя-то рука неістотна, сябра ці ворага. Іх пакуль што няма. Яны прыйдуць пазней, з літарамі. А цяпер ёсць толькі тут і цяпер. І адчуванне рукі, што кладзецца ў руку, каб быць побач, калі небяспечна. Ну, я б не сказаў, што ізноў жа гэта быў вельмі пазітыўны верш. Чаму пра рука в руку? Ну да, бачыце, я проста існую ў нейкай абсалютна штучнай такой сістэме каардынат, ну, пазітыўны, не пазітыўны там, да? Вось, ну, насамрэч, все ж такі ўспрыманне літаратуры гэта сур'ёзнай літаратуры, гэта сур'ёзная праца. Можа, я зараз крыху не гатовы. Спадзяюся, што тыя, хто нас слухаюць, гатовыя. Але ў мяне заўжды ёсць іх пытанні, вось, якіх яны крыху назадавалі. Вольга. Пытаецца Сергей Запруцкі ў суполцы беларускага пэн-цэнтру. Ён піша: «Мне нейкі клопат з граматыкай парадокс немаўля. Правільна было б, мела б быць парадокс немаўляці, ці гэта так і задумана». Што можаце адказаць на гэтае пытанне? Ёсць тут нейкая задума, нейкі мастацкі прыём, ці ўсё ж такі проста яно так атрымалася, так прыдумалася і так пачулася? Ці можа проста памяняць назву кніжкі на парадокс немаўляці і скончыць з гэтымі пытаннямі? Вялікі дзякуй спадару Сергею Запруцкаму. Я мушу пракансультавацца са сваёй карэктаркай. Ёсць, гэта быў жарт, Вольга, ці ёсць карэктарка? Ёсць, канешне, да, мы ўжо працуем над кніжкай. Так што... Гэта ў выдавецтве, ці нехта вычытвае вашы тэксты пасля пры падрыхтоўцы да адпраўкі ў выдавецтва? Ну, па-першае, у выдавецтве, канешне ж, ёсць людзі, якія гэтым займаюцца, але у мяне ёсць чалавек, якое я давяраю
больш, і заўсёды прашу яе вось мае кніжкі вычытваць, скажем так, я прапаную яе выдавецтву, ну, таму што вось вельмі люблю і паважаю ейную працу. Асабіста мне слова немаўля, ну, парадокс немаўля, вуха не муле, вось таму, ну, гэта гучыць, на маю думку, цалкам гэта трэба але, ну, да граматыстаў, пераправерыць, таму што я, на жаль, канешне. Граматыка бессердечная штука. Беларуская паэтка. Трэба граматыку часам, пераглядаць. Ой, ну, слухайце, гэта ж граматыка. У прынцыпе, ізноў жа, мне здаецца, што з пэўнага моманту літаратар, ён губляе неабходнасць быць абцяжараным там граматыкай. Правда? Да, мне здаецца, што... я не думаю. Так, мне здаецца, такое, наадварот, такое, ведаеце, разбэшванне, альбо там, ну што, цяпер я там вялікі. Это граматыка, это коскі, это іншае, не будзе пра коскі. Это можа быць прыём, але, ну, я все адно заўсёды спрабую максімальна вычысціць тэкст перад тым, таму што, ну, мова гэта... Цяпер, конечно, такое іншае стаўленне трошку з усімі смс-камі, што мы пішам, у нас вельмі шмат пісьмовай мовы стала у практычным жыцці, і, конечно, все это хутка, имейлы, все гэта не прывітанне, не пакуль, там бывае просто, ну, і эта культура мовы, она, конечно, мяняецца, але я спрабую вот заўсёды все ж таки, таму што для мяне гэта, ну, як там твар, як кажуць твой, калі там напішаш з памылкамі, і там можа наше яшчэ выхаванне нашага, можа новае пакаленне ўжо троху інакш этого ставіцца. Ёсць жаданне давесці твор да нейкага моўнага ідэалу. Нема такога, каб... Ну, я часам апраўдваюся за там свае памылкі, што, ну, это ж беларуская мова, мы яе робім зараз сваімі рукамі, сваімі тэкстамі, там, як хочам, карацей, наша беларуская мова. Я хочу, так і пішу. Я хочу, так і пішу, да, вот, і па-руску таксама. Наша руская мова. У вас ёсць у гэтым сэнсе перфекцыянісцкія такія. Да, ёсць. Яшчэ адна просьба. Ну, дарэчы, беларускі пэн-цэнтр адзначае, што кнігі Ольгі Гапеевай можна купіць у выдавецтве Галіафы і дае спасылачку. Вось у соцсетках, я думаю, мы гэта знойдзем, і гэта абсалютна карысна. Вось, я так разумею, можна нават падчас пандэміі там нейкім чынам вырашыць пытанне, нават калі не хочацца выязджаць, да, напэўна, можа надсылаць па пошце. Да, некуды хадзіць, вось, і гэта вельмі добра, і магчыма, нават калі вы знаходзіцеся у нейкай іншай краіне, хаця тут, я думаю, будзе складаней. Да, таму што вот нават з Австрыі пошта перастала працаваць неяк. Ну, магу іх зразумець, усе хочуць адсидзецца зараз падчас... Ну, пошта ж это святое. Мне здаецца, нават, ведаеце, ў часы вайны пошта лепш працавала, чым цяпер. Я хочу сказаць, што, дарэчы, сёння мы абсалютна выпадкова тут на Еўрарадыё з журналістамі даведаліся, што у паштальёнаў, паштальёны ў Беларусі гэта супрацоўнікі пошты, адны з нешматлікіх людзей, якія маюць права насіць зброю з сабой службовую. Так што паштальён небяспечны чалавек, можа быць, хаця хто б мог подумаць. Да. Но там же, напэўна, можа, у іх электрашокеры якія, ведаеце? Ну так, газавыя балончыкі, электрашокеры, і гэта, напэўна, звязана з тым, што яны пенсіі людзям разносяць. А што цяпер яшчэ носяць пенсію? Мне здаецца, што да, у некаторых там сельскіх раёнах яны могуць хадзіць з грашыма даволі істотнымі, прынамсі для тых рэгіёнаў, і зрабіцца ахвярай нападу. Яшчэ адна просьба, на гэты раз ад Марыі Дуброўскай. Прачытайце, калі ласка, як неданошаны абутак мне цісне сэрца. Ці можна гэта зрабіць? Марыі Дуброўскай прывітанне. Можна. Ці давядзецца ісці за яшчэ адной кніжкай, шукаць цябе? Абутак мне цісне сэрца, калі не памеры. Я магу паспрабаваць яго на памяць пачытаць, калі запнуся, прабачце, таму што шукаць яго зараз будзе праблемна.
Вы не памятаеце, у якой... Не, я памятаю, ён в кніжцы, але трэба шукаць на кампутары. Ага, гэта Ну, я зойме... магу, конечно. Не, гэта хутка. Што-небудзь яшчэ пішуць, пакуль я чытаю? Шукаю. Ведаеце, зараз пагляжу. Ну, пишут нам, конечно, прывітанне. У Твиттары цікавіцца, вы, Вольга, ешце яблыкі, пакідаючы абгрызак, ці цалкам пакідаючы толькі хвосцік, палачку, як тут напісана. Нет, ну агрызак я не ем, прабачце. Ведаеце, просто я нават яблыкі, звычайна, у меня одно яблыко нават шмат, ну я да яблыкаў так ставлюся. Шмат не магу есть. Ну, в сэнсе не таму, што я шмат не ем, а таму, што просто яблыка я магу з'есці палову, ну ці там чвэртку. Таму, звычайна, я яго рэжу, так вось на 4 часткі, выдаляю гэтую, як яна там называецца, гэта насенне, гэта агрызак. Да, і вот ем ужо дольку. Вось так. Мне здаецца, што гэта пытанне звязана з тым, што ў Твиттары абсалютна свая атмасфера. Вось гэта такая соцсетка, дзе людзям... Як гэта казалі... Ну, у мяне ёсць таксама вершы пра яблыкі, я б гэтым патлумачыла. Ну, яблыка — это ўвогуле даволі сімвалічны плод. Да, і шмат выклікае культурных асацыяцый. Ці знайшлося... Так, няголены ранак знайшла. Так. Так, ізноў я тады выключуся. Як неразношаны абутак, так? Як неразношаны абутак цісне сэрца. Ага, знайшла. Як неразношаны абутак, а мяне цісне сэрца. І калі не ў памеры справа, тады у чым? Віно, гарбата, піва, часам кава. Такая синонімія. Дачканемія, бяздзетнасць і дзеці па-за шлюбам. Не мае. Я не магу казаць, як зручна, што Х і З так блізка на клавіатуры. І так не блізка мы. І шыбеніцы будаўнічых кранаў. На іх штодня я адзіноту вешаю сваю. Ты са сваёй спраўляйся залпам. Бязлюдным парку буду гвалціць сум падчас абедзенага перапынку. І нават згубленая завушніца не давядзе, што злодзей гэта я. Гвалціць сум. Гэтыя два словы я вынесу з гэтага вершу. Вось, мне здаецца, што гэта трапны вобраз. Цікава, як гэтыя метафары, ці была гэта метафара, мне здаецца, што так. Сум немагчыма гвалціць у прамым сэнсе словаў. Да, падобна, быццам бы як. Да, як яны нараджаюцца. Жыццё іх падказвае нейкія рэальныя абедзеныя перапынкі, да, якія неяк тужліва праходзяць у адзіноце і неяк не так, як хацелася б, як яны праходзілі. Ці выпадковыя рэплікі людзей, якія сядзяць за суседнімі столікамі ў кавярні. Вось як усё гэта нараджаецца. Павел, вы ўжо адказалі на гэтае пытанне. Мы толькі перабярэм ці і пытальнік у канцы, і гэта будзе адказ. У самых дрэнных традыцыях журналістыкі я зараз дзейнічаў, але ўсё ж такі там былі дзве. Гэта ўсё ж такі... І так, заўсёды па-рознаму. І перапынкі, ну а ў гэтым канкрэтным выпадку. Мне здаецца, што ваше баемнае жыццё ўсё ж такі яно не складаецца з 4 працоўных гадзін перапынка паміж імі і 4 працоўных гадзін. Так што тут вы крыху спрабуеце мяне вас же было ці назіраць. А ты калі назіраеш за іншымі, хто вось выйшаў на такі перапынак. Тым больш, маё жыццё таксама розным было. Па-мойму, гэты верш нават пісаўся, калі можа яшчэ нават вучылася в універсітэце. Ці першыя гады пасля, як працавала. Вельмі стары верш. Стары і даўні. Стары. Я сёння, чалавек, з якім складана спрачацца. Вось, у нас яшчэ... У мяне і не было ў думках.
Ну, просто другі раз мяне ловіце на тым, што я як гэта капітан відавочнасць, да, пералічаю ўсе сітуацыі магчымыя і ці там нейкую. Ну, можа, это падалося неяк неэтычна з майго боку, я прашу прабачэння, але проста вы сапраўды ўжо адказалі, я падумала, ну, навошта ж паўтарацца. Ну што ж. Адварот, такі разумны журналіст, все ведае. За свайго суразмоўцу. Вось, я ж кажу, што з гледзяшча журналістыкі гэта, на жаль, не самае прафесійнае, што магло адбыцца. Давайте далей. Давайте. Ёсць яшчэ, акрамя паэзіі і прозы, як я разумею, пераклады і пераклады з японскай мовы у прыватнасці. Ну, ёсць. Так? Ну, вось, раскажыце, калі ласка, ну, па-першае, як вы дайшлі да японскай? Ці складана было да такого жыцця? Ну, да, да такого жыцця. Ну, я разумею пераклады там з англійскай. Да, тут все просто. Пераклады з нямецкай. Ну, вучыў чалавек у школе нямецкую мову, вось, пасля там ва універсітэце нямецкую мову. Ну, з якой жа мовы яму перакладаць яшчэ у такім выпадку, як не з нямецкай. Мне здаецца, што з японскай мовай гэта просто... У школе я не вучыла, да. Да, нейкі больш складаны шлях. Вось, і таму і пытаюся. Ага, дзякую вялікі за пытанне. Сапраўды, да японскай мовы, напэўна, это была моя апошняя мова, да якой я падышла. Ці адна з апошніх. І прыйшла я да яе пасля кітайскай. А чаму прыйшла? Таму што павінна была прыехаць японская танкістка, ну, в сэнсе, жанчына, аўтарка, якая піша танкам, і з якой я пазнаёмілася в Латвіі. І вось я захацела зладзіць ёй вечар, і таму лета, якое, дарэчы, я таксама была в Грацы, в Австрии, это 13-й год, значыцца, быў. Свое лето я прысвяціла таму, што вось перакладала ейную танку на беларускую мову. Вось, ну і так як з той прычыны, што я па прафесіі лінгвістка, я разумею, як працуюць мовы, і для мяне, в прынцыпе, ну, канешне, было складана шмат, але, ну, усідлівасць, напэўна, і цікаўнасць, і все зрабілі сваю справу, і вось першымі былі ейныя вершы, яны, дарэчы, надрукаваныя былі ў дзеяслове, хто цікавіцца, можа пачытаць, там невялічкая прадмова ёсць таксама. І потым я выпадкова чытала адно хайку Кабаясі Іса. Гэта адзін з 3 такіх стаўпоў хайка-пісання в японскай традыцыі. І яно мяне вельмі, ну, так проста зачаравала. Я яго прачытала першы па-расейску, напэўна, я не памятаю, дзе нават, часто выпадкова, можа, у часопісе ў якім. І я захацела даведацца, якое яно в арыгінале, што ж там в арыгінале, няўжо так, і вот так вот захапілася і пачала перакладаць яго, таму што Кабаясі Іса мне вельмі блізкі па эстэтыцы, па этыцы. І вось я ўжо падрыхтавала гэтую кніжку і, напэўна, хачу таксама трошку праанансаваць, таму што і, напэўна, можа, хто з нашых слухачак, глядачак чуў, будзе ведаць, што параіць мне. Мы будзем шукаць фінансаванне пад гэтую кніжку, і гэта няпроста. Але вельмі хацелася, каб яна выйшла, таму што гэта не проста пераклады, там я яшчэ даю эсэ пра самога Кабаясі Іса, таксама як чытаць хайку і што гэта значыць, а таксама да шмат якіх хайку ёсць каментар, таму што в працэсе перакладу я зразумела, што, канешне, без ведання некаторых рэаліяў, ну, твоё ўспрыманне просто абсалютна іншае хайку, да? Там просто не ведаючы, напрыклад, там пра гэтую памаду, якая была памада, ну, я маю на ўвазе, которая вусны фарбуюць. Там абсалютна іншы вобраз, калі ты не ведаеш, якая яна была в часы перыяды тады, калі ён там жыў, да, 1819 стагоддзя. І таму гэта патрабуе гэтага каментару, і такіх рэчаў вельмі шмат. І, канешне, хто не любіць чытаць каментары, можна гэта пускаць, але для цікаўных, ну, калі ласка. Вось, так што я спадзяюся, мы знойдзем фінансаванне на яе.
ці не ведаю дзе. Можна я канкрэтызую. Гэта кніга перакладаў з японскай Японскай. мовы. Ці гэта проста. Ці гэта кніга перакладаў менавіта Кабаясі Іса, ці там розныя аўтары? Не, гэта адзін Кабаясі Іса. Ну, у яго там Кабаясі. 1000 гэтых хайку. Вось, я выбрала ты, якія мне больш за ўсё былі блізкімі. Вось, ёсць там і пацешныя хайку. Такія. Ёсць і сумныя. Мяркуючы па тым, што вы распавялі, вывучыць японскую атрымалася даволі хутка. Ну, ведаеце, я б не сказала, што я так вывучыла. І, канешне, я не размаўляю на японскай мове, але я магу з ёй працаваць, я магу рабіць ёй пераклады, тым больш, што хайку для мяне гэта як нейкае матэматычнае ўраўненне, вот нейкае такое вось. Для мяне это як вось матэматыка часам, пераклад менавіта. Вы імкнецеся выканаць 5-7-5, да? Я прописала, что я навмысна... Это регулярные хайку, ёсць, так? Да. И, конечно, ёсць іншыя падыходы, але я подумала, что, в принципе, няхай будзе так. Ніхто не кажа, што это можна рабіць іначай. Я спадзяюся, што наше наступнае пакаленне перакладчыкаў пойдуць далей і што, можа быць, моя кніжка будзе нейкай такі ў першай ступенню. Круто. Так што, у нас з улікам таго, што мы спазніліся з пачаткам эфіру, застаецца 5 хвілінаў, і мне здаецца, што абсалютна мала было прачытана. Магчыма, таму што гэта, канешне, мы выбіраем кароткую форму, Вольга Гапеева выбірае кароткую форму вершаў. Вось, можа, яшчэ што-небудзь. Вы казалі, што ёсць новае. Да, ёсць. Яшчэ не гучала, я як журналіст, натуральна, вельмі люблю, каб прагучала тое, што яшчэ не гучала. Добра. Тады пра любімае. Давайце, калі ласка, зноў. Цела сядзіць за сталом, глядзіць леваруч у акно. Яно выпіла кавы, пару-тройку пігулак, ад ежы адмовілася. Цела нарадзілася ў дзень, па абедзе, таму сняданкі даюцца яму цяжка. Цела любіць вячэры, а яшчэ, калі яго песцяць, проста неэратычна. Цела не любіць жорсткіх кашуляў, калючых швэдараў і вузкіх маек, нязручных пантофляў і, канешне ж, станікаў. Цела называюць жаночым. Яно доўга з гэтым звыкалася, як і з тым, што ад яго вечна нешта хацелі, каб яно было гнуткім і стромкім, каб магло бегчы бясконца і хутка, каб клалася спаць пасля калыханкі, а зранку каб зноў прачыналася. Каб ела ўсё, што даюць, каб было ўдзячным усім і за ўсё, каб працавала і не ведала стомы, каб ездзіла ў адпачынак па графіку, весялілася і засмучалася па раскладзе. Доўга цягнулася гэтая завядзёнка. А потым цела зламалася. Яго, канешне, адрамантавалі, але цяпер яно было целам з дэфектам. Можа, нават і не адным. Так запаволіўся рух. І раптам цела адчула цішыню і спакой. І нехта сказаў: «Прывітанне, цела, прабач, што я цябе не любіла». Цела ўздыхнула, паклала ў рот чакалядку і усміхнулася. Мне здаецца, што не толькі жанчын прымусяць есці ўсё, што даюць. Да. Мужчына паэт няхай напіша. Не любяць сваё цела часам, да? Конечно. Знаю, што ў нашым грамадстве цяжка быць целам у нашым грамадстве. Жаночым целам, мне здаецца, цяжэй быць, чым мужчынскім. Тут я з вами не магу не пагадзіцца. Дзякуй. І зноў жа ёсць такі стэрэатып, да? Жанчына мусіць быць прыгожай, а мужчына зарабляць грошы, да? Вось, целеснасць супраць сацыяльнага капіталу. Ну да. З таго, што я пачуў, мне здалося, я так думаю, што вы выбіралі тое, што вам не то, там падказвалі, канешне, да? Вось, што пачытаць. Але мне здаецца, што вы выбіралі тое, што вам падаецца важным. І вось гэтая праблема суадносінаў цялеснага і уяўнага, да, і ўвогуле цялеснасці ў нашым свеце, яна вам падаецца, важнай. Одной з галоўных. Так.
Як вы думаеце, якія ў беларускага грамадства ў гэтым плане перспектывы? Ну, прычым трэба адказаць за хвіліну. За хвіліну? Да. Я б хацелася спадзявацца, што добрыя перспектывы. Будзем даваць увагу маладому пакаленню, дзецям, можа, калі мы з імі пачнем працаваць інакш, да, вось Camel Travel можна пачытаць, я там шмат пра гэта пішу. Як важна проста умець быць эмпатыйным чалавекам і вось гэту эмпатыю вырошчваць, узрошчваць і ўсё астатняе песціць у нашых дзецях, ну, потому што з малецтва гэта прасцей рабіць, чым, напэўна, ужо потым перарабляць. Гэта быў вельмі класны адказ. З аднаго боку, ёсць надзея, прагучала ў ім, што сітуацыя зменіцца, а з іншага боку, калі вы кажаце пра тое, што час, што каб вырашыць праблему, трэба працаваць з нашымі дзецьмі, а яны, значыцца, у сваю чаргу будуць лепшымі за нас і гэта перададуць сваім дзецям, гэта азначае, што лепшымі, не лепшымі, можа, шчаслівейшымі і іншымі. Шчаслівейшымі, да, лепшымі. Я сказал слово лепшымі, да? Да. Это, конечно, не вельмі было. Таму што мы таксама добрыя, не трэба. Да. Карацей, сэнс у тым, што гэта справа некалькіх пакаленняў, і вось так вось, проста таму, што мы зараз захочам, і нават проста таму, што мы пачнем нешта прадпрымаць у гэтым накірунку, і не, але гэта, конечно, не зменіцца. Не, ну гэта і адказнасць кожнай і кожнага з нас. Вось, адказнасць кожнага чалавека. Да, калі мы не пачнуць только наши дзеці, напрыклад, да, то все это сунецца. Да, яны скажуць, не, давайте, вот няхай тыя дзеці, наступныя дзеці, не з нас. Да, яны скажуць, ну раз наши бацькі не пачалі, конечно. Да, што? А мы што? Вось. Не трэба нас рабіць больш шчаслівейшымі. Вось, мы як-небудзь самі пражывем так, як захацім. Вось, ну, але ўсё ж такі трэба працаваць у гэтым накірунку. Вольга, прабачце, што быў для вас такім крыху нязграбным суразмоўцам. Неправда. Але з іншага боку, ну, тут ёсць, мне здаецца, нават такі дыдактычны і момант, і больш выразны момант. Да? Калі ёсць чалавек, які нечага не разумее, і нашы гледачы і нашы слухачы, яны разумеюць, чаму я раз-пораз трапляў у нейкія неёмкія сітуацыі, да? Яны бачылі, як я гэта разумеў, проста на сваім прыкладзе. Мне здаецца, і ім самім гэта зразумець на маім ужо прыкладзе будзе лягчэй, было лягчэй і прасцей. Вось. Ну, а на вашым прыкладзе ім было, я так спадзяюся, цікава атрымаць, ну, вось такі прыклад мыслення, метафарычнага, мыслення актуальнага і прыклад чалавека пабачыць, які задумваецца над тымі праблемамі, піша пра тыя праблемы, якія, магчыма, людзей занятых зараз палітычным жыццём, занятых, у прынцыпе, тым, дзе б знайсці пітной вады, да, таму што ў нас у Мінску тут недавно гэтая праблема была абсалютна актуальнай. Вось, і я вельмі здзівіўся, канешне, што ў 21 стагоддзі такое магчыма ў цэнтры Еўропы, а не у там дзе-небудзь на задворках у Афрыцы. Да? Вось, канешне, ім часам бывае не да праблемаў ідэнтычнасці, цялеснасці і гэтак далей. Але ўсё гэта важна. І добра, што ў нас з вамі адбыўся гэты эфір, каб частку нашых слухачоў і гледачоў вярнуць з вельмі канкрэтнага, з вельмі цялеснага, рэчыўнага свету ў свет абстрактных развагаў. Дзякую вам вялікі. Вам дзякуй. Вось, гэта была творчая кухня. Мы размаўлялі з пісьменніцай, з... Вось я знайшоў, да, пісьменніца, можна так взять і сказаць. Да, і ўсё. Вось, і перакладчыцай Вольгай Гапеевай. Дзякуй, Вольга, што падарылі нам гэтую гадзіну. Дзякуй, што запрасілі. Тут банальна скажу, творчых поспехаў, знайсці грошай на
японскую кнігу все пераклады з кніжкі, да. японскай, ну і да все астатнія кніжкі. Што ж, знайсці на гэту, а на все астатнія не знайсці, ну як гэта так, да? Там недзе ў соцсетках ужо ёсць спасылкі на старонкі, дзе кнігі Вольгі можна купіць. Ну, а нам застаецца з вами чакаць новых кніг. Дзякуй вялікі. На тым і да, на тым і сыдземся, на тым і развітаемся. Дзякуй, Вольга, да пабачэння. Добрага вечара. Гэта была творчая кухня, сумесны праект Еўрарадыё і беларускага пэн-цэнтра. Працяг праз тыдзень. Да пабачэння.